галоўныя зайшлі ў панскі пакой. Варта нам нахілялася, гнуўся стол пад ядой. Усё выдатна складалася, і мы побач з табой. Госці ўсе незнаёмыя, быццам гэта даўно. Іх пагляды лагодныя, як нямое кіно. Ты такая прыгожая, нам не страшна зусім. За сталом пара кожная, там занята сваім. Сон заўсёды канчаецца, як мне далей трываць? Ці калі атрымаецца нам сустрэч не хаваць? Сон заўсёды канчаецца, як мне далей трываць? Ці калі атрымаецца нам сустрэч не хаваць? Бачу сны я чароўныя, дзе былі мы з табой, як асобы галоўныя зайшлі ў панскі пакой. Варта нам нахілялася, гнуўся стол пад ядой. Усё выдатна складалася, і мы побач з табой. Госці ўсе незнаёмыя, быццам гэта даўно. Іх пагляды лагодныя, як нямое кіно. Ты такая прыгожая, нам не страшна зусім. За сталом пара кожная, там занята сваім. Сон заўсёды канчаецца, як мне далей трываць? Ці калі атрымаецца нам сустрэч не хаваць? Сон заўсёды канчаецца, як мне далей трываць? Ці калі атрымаецца нам сустрэч не хаваць?